А тым часам Лукашенко сустрэўся з дыктатарам-канібалам. З такім загалоўкам выйшаў артыкул у адным з апазіцыйных беларускіх медыяў. Іншая цытата. Лукашенко перакананы, што Беларусь і экватарыяльная Гвінея падпішуць новыя кантракты і пакладуць у скарбонку стасункаў мільёны долараў. Так пішуць дзяржаўныя прапагандысты. У сваім палацы незалежнасці Лукашенко прымае Тэадора Аб'янга, які нязменна кіруе экватарыяльнай Гвінеяй больш за 4 дзясяткі гадоў. Яраслаў Сцешак. У Александра Лукашэнкі было шмат сяброў з розных кантынентаў. Уга Чавас з Венесуэлы, Муамар Кадафі з Лівіі, Слабадан Мілошевіч з Сербіі. І вось новы сябар Тэадора Аб'янг, кіраўнік экватарыяльнай Гвинеи от 1979 года. Имперские неоколониальные силы продолжают эксплуатировать наши страны, продолжают забирать у нас природные ресурсы и из нас высасывать эти соки. Лукашенко пераконваў Аб'янга, што ў іх шмат агульнага, у тым ліку доўгае супрацьстаянне з краінамі захаду. Беларусь, в отличие от западных демократизаторов, готова помочь вам быть хозяевами на своей земле. Лукашенко паабяцаў афрыканскаму калегу мадэрнізаваць сельскую гаспадарку і стварыць нацыянальную прамысловасць экватарыяльнай Гвінеі. Але нельга сказаць, што гэта перспектыўны эканамічны партнёр Беларусі. Экспорт экваториальной Гвинеи в Республику Беларусь, он достиг аж 2 миллионов долларов. Но это смешно. В макроэкономических показателях это статистическая погрешность. И основа экспорта в Беларусь этого государства – это там фрукты, овощи, то есть какая-то экзотика. Все, даже не нефть, хотя экваториальная Гвинея, она славится именно нефтью. Экватарыяльная Гвінея ляжыць на самым экватары, за 6000 кіламетраў ад Беларусі. Краіна багатая нафтай і лесам, але людзі там жывуць бедна. Не ўсе маюць доступ да пітнай вады. Аднак не праз каланізатараў. Это все-таки диктатура. То есть выборы там проходят не демократично, не открыто, не вольно. Ну и стоит даже вспомнить, как к власти пришел Теодор Абьянг Гемом Басога. Ну, он, по сути, казнил своего дядю, Франциско Массия Сангему, предыдущего президента. Ну, не лично он казнил, это сделал взвод марокканских солдат, но не суть. То есть человек тоже не демократическим путем пришел к власти. У брытанскіх і афрыканскіх медыях можна знайсці артыкулы пра тое, што дыктатар Тэадора Аб'янг – канібал, які здзірае з апазіцыянераў скуру, есць іх тэстікулы, мазгі і пячонкі. Але Андрэй Рудык мяркуе, што гэта хутчэй чуткі, бо ў этнасе, да якога належыць прэзідэнт экватарыяльнай Гвінеі, канібалізм не распаўсюджаны. Іншая справа, што ў маленькай афрыканскай краіне ўвесь час праўлення Аб'янга апазіцыянераў выкрадаюць, катуюць і забіваюць, і нават за яе межамі. У 2019 годзе рэжым дыктатара Тэадора Аб'янга выкраў у паўднёвым Судане 4 апазіцыянераў, якіх незаконна пераправілі ў экватарыяльную Гвінею на прэзідэнцкім самалёце. Двое з іх мелі падвойнае грамадзянства – Іспаніі ды экватарыяльнай Гвінеі. Іх асудзілі на 60 і 90 гадоў турмы. І з таго часу пастаянна катавалі, ад чаго адзін з іх памёр. Затое у вас на захадзе нацыянальныя меншасці б'юць, адказваюць чыноўнікі Тэадора Аб'янгі. No somos un país perfecto. Ситуация с правами человека у экватарыяльнай Гвінеі не моцна адрозніваецца ад сітуацыі ў краінах рэгіёну і за яго межамі. Але чаму яны такія бязлітасныя менавіта да экватарыяльнай Гвінеі? Мы не найгоршыя ў свеце. Гэтаксама яны адрынаюць абвінавачанні ў карупцыі. Хаця Тэадора Аб'янг прызначыў віцэ-прэзідэнтам свайго сына Тэадарына Аб'янга, які да гэтага быў міністрам лясной гаспадаркі. Супраць Аб'янга малодшага ў Францыі быў суд за раскраданне бюджэту экватарыяльнай Гвінеі. Абвінавачанні ў карупцыі гучалі ў ЗША і ў Швайцарыі. Тэадарын Аб'янг вядомы раскошным жыццём плейбоя ў Парыжы, дзе ён купіў шыкоўны маёнтак на дарагой вуліцы, калекцыю італьянскіх суперкараў кшталту Бугатці і Феррарі, ды трымаў выкупленыя на аўкцыёнах асабістыя рэчы спевака Майкла Джексона. Цяпер у продажы і шыкоўная яхта, якая раней належала Тэадарыну Аб'янгу. Гаворка пра сотні мільёнаў долараў, якія рэгулярна выдаваў на раскошу віцэ-прэзідэнт, сын прэзідэнта. Яраслаў Сцешак, Белсат,